Роман я пісаў 4 гады, і я б яго ніколі не дапісаў у Беларусі, бо тое напружанне псіхалагічнае не давала проста пераключыцца з жыцця на творчасць, на літаратуру. Таму я паехаў у Швецыю і за 2 гады яго дапісаў. Працаваў вельмі напружана, менш чым 14 гадзін я не сядзеў за пісьмовым сталом. Трэба сказаць, што я шмат здароўя паклаў на яго, з вачамі праблема зараз, але ён таго варты. Можа быць, гэта найлепшае, што мне ўдалося ў гэтым жыцці зрабіць у літаратуры. Наш бел чырвона-белы, наш сцяг, наш сцяг, наш сцяг.